Ужо на пачатку экспазіцыі сустракае брама памяці Константина Костючэнкі. Скульптурныя кампазіцыі і карціны сучаснікаў дазваляюць убачыць агонь вечных успамінаў на свае вочы. У творцаў-удзельнікаў вайны у кожнага свая гісторыя, як у Лазара Рана, які адправіўся ў камандзіроўку ў Маскву і вярнуўся па заканчэнні вайны, а ўся яго сям'я загінула ў мінскім гета. Моя бабушка со стороны мамы, ей было тогда 5 лет, и ей повезло, скажем так, ее вместе с братьями убрали из этого сарая, куда согнали всю деревню, и на ее глазах, она была старшая из детей, на ее глазах вот сожгли этот сарай практически со всем взрослым населением деревни. Гэтая сямейная гісторыя ў вёсцы Дулебы дапамагла Усеволоду Швайбе стварыць запеленаных вайной дзяцей. На выставе «Памяць і вечны агонь» экспануюцца макеты мемарыяльных помнікаў Леаніда Левіна, прысвечаных вязням мінскага гета і дзецям, якія загінулі падчас вайны. У прыватнасці скульптурныя работы Максима Петруля «Разбитый очаг» и «Червоный берег». Первый большой проект, который мы создали с Леонидом Менделевичем, это «Красный берег». Леонид Менделевич – ребенок войны. Он прошел войну, он рано потерял маму. И он очень близко, лично переживал все то, что случилось в его детстве. Значная увага нададзена 100-гадоваму юбілею народнага пісьменніка Беларусі Васілю Быкаву. У экспазіцыі можна ўбачыць ілюстрацыі твораў класіка, выкананыя Арленам Кашкурэвічам, Юрыем Герасімёнкам Жизнеўскім, Валерыем Ковальчуком. Богатая и книжно-документальная частка выставочного проекта. Представлены материалы, которые в хронологическом порядке рассказывают нам о ходе Великой Отечественной войны от начала до освобождения. Уделено внимание в книжной части экспозиции первым месяцам войны, жестоким боям в Брестской крепости, партизанскому освободительному движению, фронтовым боям. Выстава створана сумесна са многімі дзяржаўнымі арганізацыямі, у тым ліку Нацыянальнная кінастудыя «Беларусьфільм». І ў межах экспазіцыі можна ўбачыць стужкі, у тым ліку Михаила Пташука, у жніўні 44-го і «Знак бяды». Фільм створаны па творы Васіля Быкава.